Вітаю вас, гэта Магілёўшчына гістарычная, з вами Алексей Батюков. Подписывайтесь на наш канал, задавайте свои пытанні, глядите наши ролики. Зараз працягваем. Я пачну с адказу на пытанне, которое было зададзена под мінулым роликам. Яго задала Наталья Ветрова. А якое жыццё было у сялянскага насельніцтва, ці былі ў іх нейкія прэферэнцыі? Сялянскае насельніцтва гэтага часу, возьмем за арыенцір 15 стагоддзя, было разнастайным. Две асноўныя групы насельніцтва, которые мы можем выделить у гэты час сярод сялянства, гэта так званыя людзі пахожыя і людзі непахожыя. Людзі пахожыя гэта былі феадальна залежныя сяляне, але з правам свабоднага перамяшчэння, па сутнасці да любога іншага феадала, з правам выхада разам са сваёй маёмасцю, разам са сваёй рухомай маёмасцю, напрыклад, са статкамі свайго ската. Па сутнасці гэта такія сяляне, которые максімальна блізкія да паняцця вольны селянин. Але, конечно, сяляне гэтага часу ўсё ж таки былі феадальна залежнымі ў сувязі з тым, што зямля зараз знаходзіцца ва ўласнасці феадалаў, ва ўласнасці дзяржавы, ва ўласнасці князёў ці баяр, ва ўласнасці дваранства альбо ва ўласнасці духавенства. Калі паспрабаваць падзяліць у працэнтным суаднясенні, якая зямля належала каму, то мы атрымаем прыблізна такія лічбы. Дзяржаве належала каля 50% усіх земляў ВКЛ, і найбольшыя іх дзяржаўныя ўладанні, пры гэтым прыпадаюць на ўсход ВКЛ, на Магілёўшчыну у прыватнасці. Светскім феадалам належала 45% земляў, а духавенству, дакладней цэрквам, належалі 5%, власна кажучы, земляў ВКЛ гэтага часу. Адпаведна, і сяляне маглі жыць на землях тых, іншых ці трэціх феадалаў і маглі перамяшчацца. Вось гэтыя людзі пахожыя маглі перамяшчацца. І вось гэтая катэгорыя сялян, людзі пахожыя, больш-менш вольныя сяляне, яны складалі найбольшую частку сялянства гэтага часу, калі казаць пра канец 14-15 стагоддзі. Пазней, у 16 стагоддзі, будзе адбывацца паступовы працэс іх запрыгоньвання. У статуце ВКЛ 1529 года, у першым статуце ВКЛ, быў уведзены артыкул, паводле якога пахожыя сяляне могуць падарожнічаць ад аднаго феадала да другога толькі ў выпадку, калі яны пражылі на зямлі свайго цяперашняга гаспадара не больш за 10 гадоў. Калі яны пражылі больш за 10 гадоў, яны ўжо павінны заставацца на гэтай зямлі пастаянна, навечна. Так, людзі не пахожыя, гэта, па сутнасці, найбольш блізкая катэгорыя да паняцця прыгонны селянін. Гэта людзі, которым не дазвалялася падарожнічаць ад феадала да феадала. Яны на ўсё жыццё павінны былі жыць на зямлі свайго гаспадара. Што за павіннасці ўскладаліся на сялян гэтага часу, па той прыкмеце, што яны карыстаюцца землёй феадала? Яны павінны былі адпрацоўваць пэўную колькасць дзён у якасці павіннасцяў альбо плаціць даніну. Сяляне-даннікі — гэта самая вялікая колькасць прыгодных сялян, як вось пахожых, так і непахожых, которых мы ведаем у 15 стагоддзі. У 15 стагоддзі у ВКЛ прымаецца цэлы шэраг дакументаў, цэлы шэраг прывілеяў. Гэта, напрыклад, прывілей 1447 года, судебнік 1468 года, якія строга забараняюць пераход вось такіх непахожых сялян ад аднаго феадала да другога, забараняюць вываз такіх сялян, забараняюць, каб адзін феадал неяк зацікаўляў сялян іншага феадала да пераходу на свае землі. Варта адзначыць, што ў гэты самы час, вось у 15 стагоддзі, праблема жывой сілы, праблема жывых рабочых рук, можна так сказаць, на зямлі стаяла вельмі востра для Вялікага княства Літоўскага. Тут на пачатак 15 стагоддзя Вялікае княства Літоўскае займае плошчу прыблізна ў 900 тысяч квадратных кіламетраў. Гэта найбольшая тэрыторыя ВКЛ за ўсю гісторыю існавання гэтай дзяржавы. І адначасова на гэтай тэрыторыі пражывае ўсяго прыблізна каля 1 мільёна чалавек. Гэта вельмі рэдкае насельніцтва. З чым звязана рэдкасць насельніцтва гэтага часу? З войнамі і з паморкамі, з эпідэміямі, якія разгарнуліся вось якраз у гэты час. Так, я назваў две першыя самыя асноўныя катэгорыі
сялянства, гэта самая вялікая катэгорыя сялянства, але была яшчэ одна катэгорыя сялянства ў гэты час, гэта так званыя сяляне-слугі альбо служылыя сяляне. Гэта адносна невялікая катэгорыя насельніцтва, але яна была, гэта даволі такая важная праслойка ў грамадстве гэтага часу. Сяляне-слугі дзеліліся на некалькі катэгорый. Першая група сялян-слуг гэта сяляне, якія выконвалі вайсковую службу. У лік вось гэтых сялян-слуг уваходзілі так званыя панцырныя баяры. Тут няхай слова баяры нас не засмучае, гэта некая алегорыя, аналогія на сапраўдных баяр, на, власна кажучы, шляхту, на знаць таго часу. Панцырныя баяры гэтага часу гэта сяляне, которые таксама не валодалі сваёй зямлёй, але яны выконвалі толькі вайсковы абавязак, толькі вайсковую службу неслі. Яны не давалі свайму гаспадару сваіх земляў ніякую даніну, яны бясплатна карысталіся той зямлёй, на якой яны жылі, яны абавязаныя былі мець толькі наступныя павіннасці. Яны павінны былі утрымліваць аднаго добрага коня з сядлом, павінны былі мець панцыр, павінны былі мець шлем з забралам. У іх павінна была быць зброя, меч альбо корд абавязкова кап'ё, дзіда. Абавязкова каляровае адзенне, таксама шчыт, сагайдак. Што такое сагайдак? Напэўна, трэба патлумачыць гэтае слово. Сагайдак, зараз я вам пакажу, гэта у нас поўны камплект, які ўключае лук, калчан, стрэлы і таксама некую ахову для лука. А таксама пазней у наступныя стагоддзі да ліку гэтых тыпаў узбраення далучыліся таксама пісталеты. Што цікава, яны маглі займацца земляробствам, маглі займацца рамёствамі, гэта ім не забаранялася. У выпадку, калі тэрыторыя іх пражывання там часова ці на пастаяннай аснове уваходзіла ў склад расійскай дзяржавы, асабліва гэта адносіцца да памежных зон, то панцырныя баяры не ператвараліся ў сялян, у прыгонных сялян там у расійскай імперыі, яны пераходзілі ў катэгорыю так званых панцырных казакаў. Ну і для нас, для Магілёўшчыны, важна тое, што панцырныя баяры былі даволі распаўсюджаныя на памежжы. Вось усходняе памежжа Магілёўшчыны засялялася вельмі шчыльна гэтымі самымі панцырнымі баярамі, паколькі яны неслі вайсковую службу у частых пастаянных канфліктах з Масквой. Так, акрамя панцырных баяр можна выдзеліць яшчэ такіх сялян, которые неслі вайсковую службу, як путныя баяры, як служкі, некаторыя іншыя. Напрыклад, служкі гэта людзі, которые павінны былі развозіць розныя данясенні, людзі, которые ажыццяўлялі такую функцыю, паштовай службы гэтага часу паміж, напрыклад, там князем і яго землямі, князем і яго войскамі, і рознымі іншымі. Акрамя вайсковых сялян, у склад служылых сялян таксама ўваходзілі сяляне-адміністратары. Гэта былі цівуны, гэта былі войты, гэта былі таксама такія сяляне, такая вузкая катэгорыя, которые называліся старцы. Старцы гэта была вельмі важная праслойка і даволі распаўсюджаная, шырока пашыраная, у тым ліку і на землях Магілёўшчыны. Сяляне-старцы, яны выступалі як такое звено паміж дзяржаўнай адміністрацыяй і сялянскай абшчынай. Сяляне-старцы супольна вырашалі нейкія важныя пытанні, которые хвалявалі грамаду гэтага часу і даносілі свае думкі да княскай адміністрацыі і маглі ўплываць у тым ліку і на рашэнні, которые прымаліся дзяржавай альбо князем. Акрамя гэтай катэгорыі служылых сялян таксама можна выдзеліць такую служылую катэгорыю, як прыслуга. Гэта, напрыклад, там півавары, кухары, которые прыслужвалі пры двары у феадала. Яшчэ такая група была, як прамыславікі, сяляне, которые займаліся канкрэтна ўжо рамёствамі, зноў жа пры двары ў феадала, напрыклад, забяспечвалі там, рабілі для яго сёдла, напрыклад, альбо гэта там шаўцы, конюхі. Таксама прамыслоўцы маглі спецыялізавацца на такіх сферах дзейнасці, як бортніцтва альбо рыбная лоўля. Выдзяляецца яшчэ такая катэгорыя сялян, як баброўнікі. Гэта сяляне, которые лавілі баброў для сваіх гаспадароў, ім у якасці даніны пастаўлялі гэтых баброў. А чаму да баброў быў інтарэс у гэты час? Справа ў тым, што бабры карысталіся папулярнасцю ў часы пастоў. Гэта былі жывёлы, которых дазвалялася, мяса которых дазвалялася спажываць у
час праваслаўнага паста, паколькі яны вадзіліся ў вадзе і прыроўніваліся да рыбы. Ну вось у прынцыпе ўсё па гэтым пытанні ад Наталі Ветравай. Зараз мы ідзем далей. Мы зноўку вяртаемся ў 15 стагоддзе. І сённяшняя загалоўная тэма ў нас будзе грамадзянская вайна ў Вялікім княстве літоўскім у 15 стагоддзі. Варта адзначыць, што гэтая вайна адна з лёсавызначальных войнаў гэтага перыяду, адна з, ну і в прынцыпе лёсавызначальных падзей для гэтага часу, для ўсёй дзяржавы. Яна вельмі характэрная вось у якім сэнсе. У гістарыяграфіі выдзяляюць гэтую вайну як ключавую і пераходную, которая змяніла расстаноўку сілаў у Вялікім княстве літоўскім. Вельмі распаўсюджаныя меркаванні і стэрэатыпічныя меркаванні, што ў ходзе гэтай вайны існавалі нейкія две канфесійна і нават этнічна арыентаваныя групы, которые варагавалі паміж сабою. Гэта былі група, которая выступала адстойваючы інтарэсы так званых рускіх земляў, і група, которая адстойвала інтарэсы каталіцкай шляхты і так званых літоўскіх феадалаў. Як быццам бы рускія феадалы і прыхільнікі праваслаўнай царквы у гэтай вайне сутыкнуліся з каталіцкай знаццю, з літоўскай знаццю. Апошнія перамаглі ў гэтай вайне, адразу забягу наперад. І як быццам бы пасля гэтага павялічваўся ўціск на праваслаўнае насельніцтва і зноўку падкрэсліваецца перавага вось каталіцкага літоўскага феадальнага саслов'я над праваслаўным. Адразу папярэджу, гэта не проста стэрэатып, гэта ўжо даўным-даўно абвергнуты стэрэатып. Гэта такое перакананне, которое у прынцыпе не знаходзіць свайго пацвярджэння ў гістарычных крыніцах. Заслугу ў тым, што гэты стэрэатып абвергнуты, трэба аддаць безумоўна сучаснаму расійскаму гісторыку Сергею Поліхаву, які з'яўляецца аўтарам фундаментальнейшых манаграфій, публікацый, артыкулаў, прысвечаных канкрэтна гэтай вайне, канкрэтна гэтаму перыяду, князю Свідрыгай, як галоўнай дзеючай асобе гэтага часу. Вось я рэкамендую, напрыклад, вось такую яго кнігу «Наследники Вітаўта. Династическая война в Великом княжестве Литовском в 30-е годы 15 века». Яна, в прынцыпе, можа быць даступная в інтэрнэце. Фундаментальнейшая манаграфія, вельмі высокапрафесійна, вельмі якасная, агромністы тэкст на больш чым 700 сторонак. Тут, у прынцыпе, вялікая колькасць стэрэатыпаў, якія замацаваліся ў айчыннай, у тым ліку і ў айчыннай гістарыяграфіі адносна гэтай вайны, прычын гэтай вайны, вынікаў гэтай вайны, абвергнутыя. Ну, але падыдзем да гэтага пытання паступова. Вось з чаго мы павінны пачаць. З таго, што ахарактарызуем, якім чынам у прынцыпе склаліся адносіны ўнутры Вялікага княства літоўскага і паміж Вялікім княствам літоўскім і Польшай, ну, на пачатак 15 стагоддзя, каб зразумець, якім чынам усё прывяло да вайны. Пры Вялікім князе літоўскім Вітаўце Вялікае княства літоўскае набыло сваю найвялікшую магутнасць, моц, але пры гэтым трэба ўлічваць, што сам Вялікі князь літоўскі ў гэты час разглядаўся не столькі як паўнаўласны уласнік, гаспадар сваёй зямлі, свайго княства, а як намеснік. Калі Вялікі князь літоўскі Ягайла, папярэднік Вітаўта на гэтым стале, ажаніўся з польскай каралевай і заняў польскі стол, заняў польскі сталец, то две дзяржавы не аб'ядналіся, яны працягвалі існаваць як самастойна незалежныя дзяржавы, але яны фактычна і дынастычна належалі ўсё яшчэ Ягайле. Ён не мог жыць адначасова ў двух дзяржавах альбо па чарзе. Ён для таго, каб мець сваю ўладу паўнаўласную на тэрыторыі Польшы, зафіксіруўся, значыць, замацаваўся тут, на тэрыторыі Польшчы, а Вялікае княства літоўскае ён як быццам бы аддаваў свайму намесніку. Такім намеснікам выступіў Вітаўт пасля працяглага змагання, працяглай барацьбы, і па сутнасці Вітаўт адносіўся да гэтага свайго стану намесніцкага як да нейкага часовага, як да стану, который досыць умоўны, праводзіў самастойную палітыку, і гэта самастойнасць яго палітыкі вела ў тым ліку да таго, каб здабыць поўную незалежнасць ад Ягайлы. Дзеля гэтага Вітаўт запланаваў каранацыю, якая павінна была адбыцца ў 1430 годзе. Ён стаў бы каралём
Великага княства літоўскага, а ВКЛ стала бы каралеўствам і па сутнасці стала б раўнацэнным той же самай Польшчы. Як цудоўна вядома, калі ўжо сабраліся замежныя госці на каранацыю Вітаўта, аказалася, што карону не прапусцілі праз польскія землі. Польская знаць, разумеючы небяспеку такога выхаду з уніі Великага княства літоўскага, заблакавала гэтую карону. Нібыта Вітаўт не змог перанесці гэтай страты і памёр у 1430 годзе. Тут варта ўлічваць яшчэ такія моманты, што яшчэ ў 1401 годзе была заключена Віленска-Радамская унія паміж ВКЛ і Польшчай, і паводле гэтай уніі, гэтага пагаднення, кіраўніцтва Вялікім княствам літоўскім пажыццёва пераходзіла Вітаўту, але пры захаванні верхавенства Ягайлы над ім. Пасля смерці Вітаўта улада ў Вялікім княстве літоўскім павінна была перайсці да Ягайлы альбо да яго законнага нашчадка. Аднак у выпадку смерці Ягайлы баярства ВКЛ магло таксама прымаць удзел у абранні новага польскага караля. Некаторы парытэт тут захоўваўся, але ўсё ж такі самастойнасці ў абранні Великага князя літоўскага у баярства знаці Великага княства літоўскага не было. Паводле гэтага пагаднення. Потым у 1413 годзе у мястэчку Гарадло, гэта мястэчка знаходзіцца на тэрыторыі сучаснай Польшчы, на самай мяжы з Украінай, на рацэ Заходні Буг, на поўдзень ад Брэшчыны. Дык вось, у мястэчку Гарадло была заключаная гарадзельская унія паміж Вялікім княствам літоўскім і Польшчай. Яна пацвярджала, што ВКЛ існуе як незалежная дзяржава, гэта вельмі важны момент. Па сутнасці, гэта ўпершыню была фіксацыя такая здзейсненая, бо дагэтуль, як мы бачым, Вялікі князь літоўскі разглядаўся як намеснік, а ўсё Великае княства як намесніцтва. Тут ужо прапісваецца, што ВКЛ гэта незалежная дзяржава, але прычым гэта дзяржава, которая застаецца такой і пасля смерці Вітаўта. Такім чынам, інстытут Вялікага князя літоўскага замацоўваецца ў пагадненнях вось гэтай гарадзельскай уніі. Пункт 2. 47 баярскіх радоў Великага княства літоўскага абмяняліся сваімі гербамі з знаццю са шляхтай Польшчы. З гэтага пачнецца, уласна кажучы, гісторыя великалітоўскай, великакняскай геральдыкі і распаўсюджванне еўрапейскіх узораў геральдычных на нашых землях. Таксама у Вялікім княстве літоўскім уводзіцца дзяленне на ваяводствы па ўзоры Польшчы, але важны момант вось які. Палажэнні гарадзельскай вуніі распаўсюджваліся толькі на каталіцкае насельніцтва і на тыя тэрыторыі, дзе яно было максімальна прадстаўлена. Усходнія землі Великага княства літоўскага захоўвалі сваю аўтаномію, той же падзел на княства, который быў і да ўваходжання гэтых земляў у склад ВКЛ, альбо іншыя формы тэрытарыяльнага падзелу. Такім чынам, тут нейкага прыніжэння правоў праваслаўнага насельніцтва альбо насельніцтва, якое пражывала на ўсходзе Великага княства літоўскага, канкрэтна на Магілёўшчыне, не назіралася. Паколькі вось гэтае насельніцтва ўсходу карысталася ўсё тым же самым прынцыпам, пра который мы уже казалі раней: старыны не рушыць, навізны не вводзіць. Хаця нярэдка можна сустрэць меркаванні у асяродках асабліва тэндэнцыёзных гісторыкаў, што палажэнні гарадзельскай уніі дэманстравалі дысбаланс альбо розніцу у стаўленні да каталікоў і да праваслаўных. Як мы бачым, гэта не зусім вернае тлумачэнне палажэння ў гарадзельскай уніі. Тут хутчэй варта такую ацэнку даваць. Каталікам, которые культурна набліжаюцца да Польшчы, даюцца тыя самыя прывілеі, якія мелі каталікі ў Польшчы. Праваслаўныя не патрабавалі такіх прывілеяў. Яны так мелі дастатковую колькасць сваіх прывілеяў, сваёй вольнасці на сваёй тэрыторыі, каб патрабаваць чагосьці такога сінанімічнага, што мелі католікі. Хоць пазней гэта і адбудзецца, хоць пазней гэта акажацца аргументам у барацьбе і у дынастычнай і ў феадальнай барацьбе. Зараз пра гэта яшчэ скажам. Наконт
наконт канфлікта, які зараз назіраецца, который зараз наспявае у Вялікім княстве літоўскім, вось у 1430-е гады прыблізна. Варта адзначыць, што канфліктныя сітуацыі выходзяць з гарызантальнай плоскасці ў вертыкальную плоскасць. Гэта азначае, што князь праваслаўны і князь каталік мелі паміж сабою больш агульнага, чым, напрыклад, князь праваслаўны і яго падданы праваслаўны селянін. Канфесійнае, этнічнае супрацьпастаўленне праваслаўных каталікам, значит, там, літоўцаў русінам, яно адыходзіць гэтае супрацьпастаўленне на другі план. Пры гэтым знаць з'яўляецца носьбітам сваіх асабістых амбіцый і імкнецца да дасягнення сваіх мэтаў. Мэта ў іх, канешне, адна, гэта валодаць як мага большай уласнасцю, як мага большай уладай над тэрыторыямі. І вось у гэтым канкрэтна рэчышчы неабходна будзе разглядаць тыя канфлікты, якія потым будуць здарацца, і ў тым ліку вось так званую грамадзянскую вайну 1430-х гадоў. Што ж адбылося і чаму гэтая грамадзянская вайна, ў прынцыпе, сталася? Пасля смерці Вітаўта ў 1430 годзе у Вільні адбыўся сойм, на якім князі і баяры ВКЛ пастанавілі мець вялікім князем літоўскім малодшага брата Ягайлы, сына Альгерды, которого звалі Свідригайла. Вось у нас якія захаваліся яго партрэтныя выявы. Вось самы знакаміты партрэт Свідригайлы у хроніцы Александра Гваньіні. Альбо можна таксама яшчэ паказаць такую выяву Свідригайлы. Адносна асобы Свідригайлы існуе цэлы комплекс стэрэатыпаў, прычым гэты комплекс стэрэатыпаў складваўся яшчэ пры яго жыцці. Яго абвінавачвалі ў тым, што ён меў занадта праправаслаўную арыентаванасць, што ён карыстаўся папулярнасцю сярод знаці Русі з-за гэтай сваёй праправаслаўнай арыентацыі, што праваслаўнае насельніцтва, канешне, у першую чаргу праваслаўная знаць, неяк аддзялілася ад каталіцкай знаці, сталі прыхільнікамі Свідригайлы, ён ім сімпатызаваў. Найбольш актыўна ў гэтым Свідригайлу абвінавачваў канкрэтны чалавек, кракаўскі біскуп Збігнеў Алясніцкі. У 1432 годзе, неўзабаве перад тым, як адбудзецца сама па сабе гэтая грамадзянская вайна, ён пісаў, нібыта праваслаўныя трымаюць у сваіх руках амаль усе найважнейшыя гарады і пасады, чаго не было раней пры Вітаўце. Гэта было абвінавачванне, которое потым і адыграла вырашальную ролю ў пачатку канфлікту. Што ж было насамрэч? На працягу 1430-1432 гадоў Свідригайла свядома праводзіў незалежніцкую палітыку і абапіраўся на новых саюзнікаў, на тэўтонскі і лівонскі ордэны, на малдаўскага гаспадара, абапіраўся і арыентаваўся на дапамогу з боку Масквы, з боку Арды. Таксама абапіраўся на падтрымку венгерскага караля, который потым стане імператарам Свяшчэннай Рымскай імперіі, Сігізмунда Люксембургскага, і таксама у ліку прыхільнікаў Свідригайлы адзначаюцца чэшскія гусіты. Па сутнасці, Свідригайла пераарыентуе ў гэты час знешнепалітычную арыентацыю Вялікага княства літоўскага. Гэтая арыентацыя прадугледжвала адыход ад цеснага саюза з Польшчай, пошук новых саюзнікаў і большую незалежнасць, па сутнасці сапраўдную незалежнасць зараз Вялікага княства літоўскага. Гэтая пераарыентацыя выклікала трывогу ў вялікай колькасці знаці Вялікага княства літоўскага, которая мела прапольскую арыентацыю. Польская знаць гэтага часу назірала за гэтай зменай, назірала за гэтым такім дрейфам Свідригайлы ў другі бок. Гэта ім не падабалася, і ў красавіку 1432 года у мястэчку Серада у Польшчы адбыўся сойм польскай шляхты, на якім Свідригайле сфармулявалі наступныя прапановы. Ён мог валодаць ВКЛ
у тых жа межах і на тых жа умовах, што раней валодаў Вітаўт. Гэта значыць, што ён павінен быў зноўку выступаць у якасці намесніка Ягайлы на сваіх землях. Гэта супярэчыла інтарэсам Свідрыгайлы, паколькі ў гэты час паміж Вялікім княствам літоўскім і Польшчай адбываецца тэрытарыяльны канфлікт за валоданне Падоллем. Гэта першае. А па-другое, па сутнасці Свідрыгайле зноўку навязваецца статус намесніка, і ад прапановы польскай шляхты, вось сфармуляваныя ў серадзе, Свідрыгайла адмаўляецца. У чым яшчэ абвінавачваецца Свідрыгайла ў гэты час? Як мы памятаем, пасля смерці вялікага князя літоўскага Вітаўта улада ў ВКЛ павінна была перайсці альбо Ягайле, альбо прадстаўніку яго роду. І ў любым выпадку гэта павінна было быць зроблена са згоды польскай шляхты і са згоды, уласна кажучы, Ягайлы. Гэтага ўсяго не было зроблена. Гэта значыць, што Свідрыгайлу на пост, на пасаду вялікага князя выбрала сама знаць Вялікага княства літоўскага. А потым ужо постфактум пра гэта было паведамлена Ягайле, і ён прыняў гэтае рашэнне. Як так склалася, што Свідрыгайлу, па сутнасці, выбралі незалежна ад польскага боку, тут вялікая колькасць даследаванняў, вялікая колькасць самых разнастайных сведчанняў яшчэ саміх сучаснікаў гэтых падзеяў. Калі іх усе суміраваць, то, ў прынцыпе, мы прыйдзем да высновы, што баяры і шляхта знаць ВКЛ у гэты час схілялася да гэтай асобы, да Свідрыгайлы, як да аднаго з самых уплывовых князёў гэтага часу. Дадам, што Свідрыгайла доўгі час вёў барацьбу, у тым ліку і з Вітаўтам, за прыярытэт у Вялікім княстве літоўскім. І вось, па сутнасці, гэтая зацятая барацьба Свідрыгайла прынесла свой поспех. Ён сапраўды выступаў у гэты час вось на момант, калі памірае Вітаўт у якасці самага уплывовага прадстаўніка роду Гедымінавічаў тут на тэрыторыі Вялікага княства літоўскага. І яму ўжо літаральна на цырымоніі развітання з Вітаўтам тая знаць, которая сабралася на пахаванне Вітаўта, усяляк паказвала сваю адданасць і сваю павагу як да наступнага вялікага князя. У выніку атрымалася сітуацыя, што Свідрыгайла заняў сваю пасаду не зусім адпаведна тым дамовам, которые былі заключаны з польскім бокам, і праводзіў палітыку, которая не задавальняла прапольскі бок у Вялікім княстве літоўскім. 1 верасня 1432 года у Ашмянах яшчэ адзін прадстаўнік роду Гедымінавічаў, Жыгімонт Кейстутавіч, который быў каталіком, а таксама Сямён Іванович Гальшанскі, который быў праваслаўным князем, здзейснілі замах на жыццё Свідрыгайлы. Ён здолеў выратавацца і ўцёк у Полацк, і ў гэты ж самы час Жыгімонт Кейстутавіч быў абвешчаны вялікім князем літоўскім, тымі самымі прыхільнікамі і прапольскі арыентаванай часткай знаці ВКЛ. У якасці найбольш папулярных абвінавачванняў, которые хадзілі вось у гэты час, якія выкарыстоўваліся ў якасці аргументаў падчас дыпламатычнай перапіскі, падчас складання разнастайных дакументаў, было абвінавачванне, што нібыта Свідрыгайла узвялічыў рускую знаць. У даследаванні, пра которое я казаў крыху вышэй, у даследаванні Сергея Поліхава здзейснены падрабязны аналіз, ці сапраўды Свідрыгайла узвялічыў праваслаўную знаць, адцясніўшы літоўскую знаць, каталіцкую знаць у гэты час. І аўтар прыходзіць да высновы, што гэта абсалютна не адпавядае рэчаіснасці. Пры Свідрыгайле на сваіх пасадах захаваліся практычна ўсе тыя ж людзі, якія займалі іх і пры Вітаўце. Адзіная змена, которую ён назірае, гэта змена, калі праваслаўны князь замяняе католіка. Гэта змена была вымушаная, калі Ян Доўгерт, падольскі намеснік
Свідрыгайлы на Падоллі трапіў у палон да палякаў, то яго месца займае праваслаўны князь Федька Нясвіцкі. У выніку можна прыйсці да высновы, што ў прынцыпе у часы княжання Свідрыгайлы захоўваецца ўсё той же самы парытэт у інтарэсах паміж знаццю і князямі як праваслаўнага, так і каталіцкага веравызнання. Пра гэта сведчыць той факт, што сярод прыхільнікаў Свідрыгайлы былі як праваслаўныя, так і каталікі. Пра гэта сведчыць той факт, што супраць Свідрыгайлы выступалі таксама як праваслаўныя, так і каталікі. Як памятаем, замах супраць Свідрыгайлы здзейснілі каталік Жыгімонт Кейсутавіч і праваслаўны Сямён Гальшанскі. Дык вось, такога супрацьстаяння паміж каталікамі і праваслаўнымі ў гэты час не назіраецца, калі абапірацца на фактычныя дадзеныя. На дадзеныя, власна кажучы, напрыклад, веравызнання непасрэдных удзельнікаў падзей. Ну, а як разгортвалася сама па сабе гэтая грамадзянская вайна? Яна ішла такім чынам. Спачатку, як толькі Жыгімонт Кейсутавіч абвясціў, што ён вялікі князь літоўскі, яму прыцягнула некаторая колькасць земляў, у першую чаргу на захадзе Вялікага княства літоўскага, але таксама і, напрыклад, берасцейская земля. Земля населеная у першую чаргу праваслаўным славянскім насельніцтвам, усходнеславянскім насельніцтвам. Свідрыгайла сваім фарпостам робіць Полацчыну і Віцебшчыну. Таксама да яго далучаюцца і прыхільнікамі яго становяцца тыя князі, якія жылі на землях сучаснай Магілёўшчыны. Гэта князі друцкія, гэта князь Мсціслаўскі, Юрый Лугвенавіч Мсціслаўскі. Ну, напрыклад, гэта такія прыхільнікі Свідрыгайлы, як практычна ўсе вядомыя на гэты час друцкія князі: Васіль Іванович з лініі друцкіх князёў, Васіль Семёнович друцкі, Іван Семёнович Баба друцкі, Іван Семёнович Пуцята друцкі, Мітько Секіра Семёнович друцкі Зубравіцкі, Міхаіл Семёнович Балабан друцкі, ну і, адпаведна, іх падданыя, іх падначаленыя. Абапіраючыся на Полацк, Свідрыгайла робіць паходы на землі, якія прысягнулі Жыгімонту, у прыватнасці на Вільню, на Наваградак. Таксама ён заключае саюзніцкія пагадненні з лівонскім і тэўтонскім ордэнамі, з малдаўскім гаспадаром. Праўда, ён не падтрымае Свідрыгайлу у выніку. Не падтрымаюць Свідрыгайлу таксама і татары, нягледзячы на таксама саюзніцкія з ім адносіны, а падтрымаюць вось ордэн і падтрымаюць яшчэ чэхі-гусіты. У сваю чаргу Жыгімонт Кейстутавіч зладзіў паход на землі, якія падтрымалі Свідрыгайлу. Гэта паход 1433 года, які быў накіраваны на Мсціслаў. Ён прайшоў канкрэтна па землях сучаснай Магілёўшчыны, па землях друцкага княства, па землях Мсціслаўскага княства. Захавалася вялікая колькасць дакументаў, якія былі складзены Жыгімонтам, вось менавіта з Паповай гары, напрыклад, гэта непадалёку ад Мсціслава, непадалёку ад Крычева, але на тэрыторыі сучаснай ужо Расійскай Федэрацыі. І розныя іншыя дакументы. У гэты час Свідрыгайла знаходзіўся на поўнач, на полацкіх і віцебскіх землях. Першапачаткова, калі казаць пра суадносіны сілаў паміж Свідрыгайлам і Жыгімонтам, Свідрыгайла меў колькасную перавагу і больш моцных саюзнікаў, у прыватнасці вось ордэн і чэхі-гусіты. Але Жыгімонту ўдалося перавярнуць гэтую сітуацыю, дзякуючы моцнай падтрымцы палякаў. Палякі заключылі дамову з чэхамі і напалі на ордэны, на тэўтонскі ордэн, што прывяло ордэн да заключэння саюзу і пагаднення, мірнага пагаднення з Польшчай, з абяцаннем не выступаць больш на баку Свідрыгайлы. Гэта першае. Другое. У 1434 годзе, 6 траўня, Жыгімонт Кейстутавіч, знаходзячыся ў горадзе Трокі, выдае троцкі прывілей, па которому ён прыраўняў праваслаўнае насельніцтва і праваслаўную знаць з каталіцкай знаццю. Усе правы, которые былі дадзеныя каталіцкай знаці па гарадзельскім прывілеі, распаўсюджваліся таксама і на праваслаўную знаць. Пры гэтым трэба ўлічваць, што ў тэксце вось гэтага троцкага прывілея
асобна падкрэслівалася, што такая роўнасць паміж праваслаўнымі каталікамі была заўсёды, а тут канкрэтна ў гэтым дакуменце яна упершыню афіцыйна пацвярджаецца. Па сутнасці гэта зняло і так уяўныя супярэчнасці ў грамадстве. Гэта прывяло да таго, што Свідрыгайла пачынае губляць прыхільнікаў. Адна з самых такіх яркіх страт – гэта страта падтрымкі праваслаўнага патрыярха Герасіма. Ад таго, каб патрыярх Герасім заняў свой пасад, уласна кажучы, дамогся сам Свідрыгайла. Герасім жыў у Смаленску, але пачаў таемныя зносіны з Жыгімонтам, выказваючы сваю прыхільнасць апошняму. Даведаўшыся пра гэта, Свідрыгайла загадаў схапіць Герасіма, і разам са сваімі прыхільнікамі, са сваімі паплечнікамі Герасім быў спалены. Жорсткасць гэтага пакарання таксама пазбавіла Свідрыгайлу часткі прыхільнікаў, і паступова на працягу 1434-35 гадоў Свідрыгайла губляе частку сваіх прыхільнікаў, ідзе на вырашальную бітву. 1 верасня 1435 года такая бітва адбылася каля Вількаміра. Гэта вёсачка на тэрыторыі сучаснай Літвы. У памяць аб тых падзеях на тым месцы паўстаў вось такі помнік, як сімвал такога вось супрацьстаяння, якое закончылася аб'яднаннем па сутнасці. У ходзе гэтай вількамірскай бітвы Свідрыгайла дапусціў тактычную памылку. Яго войска, у прынцыпе, было цалкам здольнае нанесці паражэнне войску Жыгімонта, але калі абодва войска выйшлі на свае стартавыя пазіцыі, Свідрыгайла вырашыў, што яго пазіцыя недастаткова устойлівая ў параўнанні з пазіцыяй Жыгімонта, і вырашыў перадыслакаваць сваё войска. Яно сабралася ў такі больш-менш паходны варыянт, стала пераходзіць на іншую мясцовасць. У гэты час войска Жыгімонта ударыла па войску Свідрыгайлы. Тое войска не паспела выставіцца ў неабходнай вайсковай парадкі, не паспела пабудаваць лагер типа лагера табарытаў. Яны спецыяльныя павозкі мелі пры сабе, мелі тых самых спрактыкаваных воінаў гусітаў, которые нярэдка выйгравалі бітвы, карыстаючыся гэтым прыёмам на полі бітвы, абносячы свой стан павозкамі. У выніку вось гэтага раптоўнага удара Жыгімонта ўсё войска Свідрыгайлы церпіць паражэнне, уцякае. З 50 князёў, которые прысутнічалі ў войску Свідрыгайлы, 13 загінулі на полі бітвы, 34 князі трапілі ў палон. Сам Свідрыгайла уцякае ў Полацк, а ўладу Жыгімонта прызнае Смаленск. На працягу 1435-36 гадоў Свідрыгайлу прызнаюць па сутнасці толькі ў Полацку і Віцебску, а таксама на Кіеўшчыне, на Валыні, на тэрыторыі сучаснай Украіны. Свідрыгайла уцякае на Кіеўшчыну, а потым у 1437 годзе наогул уцякае з краіны і хаваецца ў Валахіі. Па сутнасці, на гэтым заканчваецца вось гэтая зацятая барацьба, вось гэтая грамадзянская вайна. І Жыгімонт у гэты момант становіцца паўнаўласным вялікім князем літоўскім. Што ён робіць? Ён адразу абрушваецца з рэпрэсіямі на знаць Вялікага княства літоўскага, падазраючы, што гэтая знаць ўсё яшчэ з'яўляецца прыхільнікамі Свідрыгайлы. Ён канфіскуе вялікую колькасць маёнткаў, ён абвяшчае смяротныя прысуды знаці баярству Вялікага княства літоўскага. Сярод знаці пачынаюць хадзіць пагалоскі, быццам бы Жыгімонт збіраецца вынішчыць на карню ўсю знаць гэтага часу. У выніку некалькі чалавек, у прыватнасці князі чартарыйскія Іван і Аляксандр, а таксама віленскі ваявода Даўгерд, троцкі ваявода Лялюш, заключаюць змову і забіваюць Жыгімонта Кейстутавіча у 1440 годзе, 20 сакавіка у Троцкім замку. Аднак пасаду вялікага князя літоўскага займае не Свідрыгайла, які жыве яшчэ ў гэты час,
а займае наступны вялікі князь літоўскі Казімір. Пасля забойства Жыгімонта у вялікім княстве літоўскім хадзіла такая пагалоска, як быццам бы вот рускія князі, той самы канфліктны бок, адзін з бакоў гэтага канфлікту, такім чынам, вось забіўшы Жыгімонта, сцвердзіў сваю перавагу над літоўскім бокам, над літоўскай знаццю. У прыватнасці сучаснік гэтых падзеяў Матвей Мяхоўскі запісаў успамін, як быццам бы літоўцы склалі ў гэты час пасля забойства Жыгімонта песню і спявалі пра тое, як дзёрзкія рускія князі забілі літоўскага князя Жыгімонта. Ну вось такія падзеі разгортваюцца ў час грамадзянскай вайны 1432-1437 гадоў. У айчыннай гістарыяграфіі нярэдка можна было сустрэць такія адзнакі, што як быццам бы у выпадку, калі б Свідрыгайла перамог у гэтай вайне, то пачалося б узвелічэнне праваслаўнай знаці, была б большая роля у праваслаўнага насельніцтва. Нейкім чынам гэта магло б цывілізацыйна нават памяняць Вялікае княства Літоўскае, яно б ішло не так выразна па шляху ўспрыняцця заходнееўрапейскіх каштоўнасцяў. Магчыма, што вектор актыўнасці накіраваўся б на ўсход, але як у прынцыпе паводле дакументу, паводле даследаванняў можна заключыць, гэтае перакананне нічым не пацвярджаюцца. Гэта была дынастычная барацьба, гэта была феадальная барацьба, гэта была барацьба за ўплыў паміж рознымі групамі насельніцтва, і гэтыя групы не кіраваліся меркаваннямі этнічнага альбо канфесійнага кшталту. Але гэта вельмі яркая і яскравая рыса тых падзеяў, якія разгортваліся на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага і канкрэтна ў нас на Магілёўшчыне у 15 стагоддзі. Так, ну і вось раскрыўшы гэты момант, раскрыўшы вось гэты фрагмент у гісторыі Вялікага княства Літоўскага, гісторыі Магілёўшчыны гэтага часу, напэўна, я і спынюся. Дзякуй вялікі вам за ўвагу, глядзіце нас, каментуйце, усяго вам добрага.